Мінск. 100 гадоў таму. Важнейшыя палітычныя партыі. Губернскі Мінск быў добра і надзейна звязаны чыгункай з галоўнымі палітычнымі і эканамічнымі цэнтрамі краіны. Менавіта з тае нагоды горад стаў спрыяльным месцам для дзейнасці нелегальных партый. У сакавіку 1898 года тут прайшоў першы з'езд РСДРП. Падрыхтоўка да яго вялася пад прыкрыццём клопату аб заснаванні мінскага таварыства аматараў прыгожых мастацтваў. Створаная восенню 1903 года мінская арганізацыя РСДРП у перыяд першай расійскай рэвалюцыі была буйнейшай у Беларусі і ўключала 1000 чалавек. У яе рады ўступалі мясцовыя рабочыя і рамеснікі, інтэлігенцыя, служачыя, вучнёўская моладзь. У 1899-900 годах у Мінску знаходзілася кіраўніцтва рабочай партыі і палітычнага вызвалення Расіі. Вясной 1904 года утварылася Мінская арганізацыя партыі эсэраў. Яна карысталася падтрымкай служачых, інтэлігенцыі, гімназістаў, рабочых сялянскага паходжання. Падчас рэвалюцыі 1905-1907 гадоў арганізацыя мела сваю базу для падрыхтоўкі тэрарыстаў, якія дзейнічалі па ўсёй краіне. Матэрыяльна мінскіх эсэраў, як зрэшты і прадстаўнікоў іншых рэвалюцыйных партый, забяспечваў уладальнік прыгараднага маёнтка Блонь Бонч Асмалоўскі, вядомы народнік, што пазней падзяляў эсэраўскую палітычную праграму. З 1897 года у Мінску існавала арганізацыя Бунда, усеагульнага яўрэйскага саюза ў Літве, Польшчы і Расіі. Некаторы час тут размяшчаўся яго цэнтральны камітэт. Мясцовая арганізацыя бундаўцаў асноўную ўвагу надавала рабоце сярод яўрэйскіх працоўных. Да таго ж, маючы добрую матэрыяльную базу, яна неаднаразова аказвала фінансавую падтрымку іншым палітычным партыям, якія змагаліся з царызмам. У канцы 1902 года студэнцкая моладзь з універсітэцкіх гарадоў краіны разам з прадстаўнікамі мясцовай інтэлігенцыі заснавалі ў Мінску партыю, названую Беларускай рэвалюцыйнай грамадой. На з'ездзе ў Вільні ў 1903 годзе яна была перайменавана ў Беларускую сацыялістычную грамаду. Гэта першая нацыянальная палітычная партыя беларускага народа рэвалюцыйна-дэмакратычнага накірунку. У Мінску БСГ мела прыкладна такую ж сацыяльную базу, як і партыя эсэраў, з той толькі розніцай, што тут у яе было больш прыхільнікаў сярод беларусаў-католікаў. Летам 1905 года мінскія грамадоўцы арганізавалі першы краёвы камітэт БСГ. У студзені 1906 года правялі другі з'езд сваёй партыі. Увогуле, у 1907-18 годах у Мінску ішла кансалідацыя нацыянальных сіл у барацьбе за адраджэнне беларускай дзяржаўнасці. З актывізацыяй у 1904 годзе дзейнасці левых партый у буржуазным асяроддзі пачалі выяўляцца і ліберальныя настроі. Гэта знайшло адлюстраванне ва ўзнікненні ў 1906 годзе ў Мінску кадэцкай партыі. Найбольш рэакцыйныя колы горада у снежні 1905 года стварылі арганізацыю «Саюз 17 кастрычніка», якая фактычна прымкнула да такіх чарнасоценных аб'яднанняў, як Саюз рускага народа і Саюз рускіх нацыяналістаў. Пасля паражэння рэвалюцыі 1905-1907 гадоў у перыяд рэакцыі практычна ўсе партыі прыпынілі сваю дзейнасць. Партыйная дзейнасць была адноўлена толькі ў рэвалюцыйным 1917 годзе, калі вырашаліся лёсы народаў імперыі. Калі вам адгукаецца тое, што мы робім, і вы хочаце бачыць больш такога кантэнту, калі ласка, падтрымайце нас. Гэта можна зрабіць праз платную падпіску на Patreon ці разавым донатам на Buy Me a Coffee. Спасылкі будуць у апісанні.
Ваша падтрымка – гэта нашае натхненне і магчымасць ствараць больш якасны кантэнт, прысвечаны Беларусі.